Беларуская литература, 5 класс, казка музыкі. Жылі-былі асёл, сабака, кот і певень. Калі яны пастарэлі, гаспадары павыганялі іх з двароў. Неяк раз уночы сышліся ў лесе гэтыя бяздомныя. Пазнаёміліся, пачалі думаць, як на свеце ім жыць, чым займацца. Самы разважлівы з іх, асёл, унёс прапанову. Давайце паспрабуем стаць музыкамі. Усім спадабалася такая прапанова, бо кожны з іх у душы лічыў сябе артыстам. І сапраўды, певень спявае змалку, кот таксама. Сабака не толькі гаўкае, але і выць умее. Асёл наогул лічыў, што з ягоным голасам можна на любой сцэне выступаць. Зборы былі нядоўгімі, і хутка музыкі рушылі ў дарогу. Асёл ішоў наперадзе, сабака за аслом, кот за сабакам, певень за катом. Ідуць яны, аж бачаць, далёка ў лесе хатка стаіць. Спыніўся асёл. «Давайце заспяваем», – кажа ён. «Толькі голасу не шкадуйце, няхай усе ведаюць пра наш ансамбль». «І!» – узяў самую высокую ноту асёл. «Кукарыку!» – падхапіў певень і захлопаў крыламі. «Гаў-гаў-гаў!» – забрахаў, што ёсць моцы сабака. «Мяу-мяу-мяу!» – енчыў кот. Ніколі не чулі лясныя насельнікі такога канцэрта. Забіліся ў непраходныя нетры дзікі і ласі, ваўкі і мядзведзі, схаваліся ў дуплах вавёркі, прыціхлі ў норках мышы, шуганулі з дрэў птушкі. Перапалоханыя да смерці разбойнікі, а гэта яны жылі ў хаціне, выскаквалі праз вокны і дзверы і беглі, куды вочы глядзяць. Захапіўшыся спевамі, артысты не заўважылі гэтага. «Канцэрт прайшоў на славу», – зазначыў асёл. «Можна зараз і адпачыць». Адчыніў ён дзверы, і музыканты ўвайшлі ў хатку. А там яды і рознага дабра не злічыць. Наеліся, напіліся артысты і пачалі нанач уладкоўвацца. «Я заўсёды на сметніку сплю, і сёння там лягу», – сказаў асёл. «А я каля дзвярэй лягу», – азваўся сабака. «Мне будзе зручней спаць на прыпечку», – падаў голас кот. «Уладкуюся на жэрдачцы пад страхой», – прамовіў пеўнік. Размясціліся сябры і паснулі. А тым часам разбойнікі ў лесе стаіліся і разважаюць. Хто ж гэта іх так перапалохаў і што сталася з хацінаю? Пасылаюць аднаго з разбойнікаў у разведку. «Ідзі, – кажуць, – праведай, што там робіцца». Падыходзіць ён да хаткі, ціха, нічога не чуваць. Заходзіць унутр, цёмна. Дастаў разбойнік з печы смалячок, ідзе да прыпечка, каб агонь запаліць. Аж бачыць, 2 вугольчыкі блішчаць. Хацеў выгарнуць іх, а кот кіпцюрамі як учэпіцца ў руку. Кінуўся разбойнік з хаты, а за ім сабака наўздагон і кусаць пачаў. А тут і певень зляцеў з жэрдачкі, ускочыў на плечы разбойніку і давай дзяўці яго ў галаву. Разбойнік кулём за плот коціцца, прама на асла. Той, як штурхане яго нагою, небарака бразнуўся аб зямлю, падхапіўся ды бегчы ў лес. Прыбег і расказвае сваім таварышам. «У нашай хаце нейкая невядомая сіла пасялілася. Хацеў я на прыпечку вугольчыкі раздзьмукаць. Аж нехта шась мне ножом па руцэ. Кінуўся я ўцякаць, а хтось каля парога па назе шабляй агрэў. Потым нейкі д'ябал з-пад страхі вылецеў, ды кап'ём у галаву пачаў тыкаць. Пераскочыў я праз плот, а там нехта мяне як перацягне даўбежкай. Дык я разы 3 перакуліўся праз галаву. Баюся, што нас і тут не пакіне ў спакоі нячыстая сіла. Трэба ўцякаць». Пасля гэтых слоў разбойнікі падхапіліся са сваіх месцаў і, палахліва азіраючыся па баках, назаўсёды пакінулі абжытыя мясціны.
А сябры музыкі пасяліліся ў той хатцы і сталі жыць-пажываць, бяды не ведаць.